Вітаю вас, дарагія тэлегледачы. Сімвал веры – гэта тая каталіцкая праграма, якая прадстаўляе рэлігійнае жыццё кожнага з нас. Сёння разам з вамі мы шукаем адказ на пытанне, якая яна каталіцкая моладзь. Мы прыбылі ў такі прыгожы горад, як Ліда, дзе распачаліся дні моладзі нашай гродзенскай дыяцэзіі. Я, ксёндз Павел Салабуда, сёння разам з вамі буду шукаць адказ на гэтае нашае пытанне. Запрашаю ўсіх. Такі Дні моладзі проводяться у нас регулярно, кожен год. І, напевно, для молоді Лідської це таке саме велике видарення, бо Ліда – це місце особливе, де є багато молодих парафій, є багато молоді. І сьогодні це Дні молоді вельми саме незвичайно, бо за останні 7 років, по моїх надзираннях, це саме найбільше Дні молоді відносно до лічби удільників. Наша парафия молодая, 16 лет. И как раз 16-летних мы приглашаем. Ну и я тоже 16-летний ксёндз пробощ, так. Поэтому тут все такие совпадения, очень приятные. Дыяцэзіяльныя дні моладзі ў гродзенскай дыяцэзы бяруць свой пачатак у 1993 годзе, калі біскуп Аляксандр Кашкевіч, па прыкладу святога айца Яна Паўла II, вырашыў прысвяціць асаблівую ўвагу выхаванню маладых вернікаў. Першы з'езд адбыўся ў маі 1993 года, і з той пары штогод каталіцкая моладзь з усёй дыяцэзы збіраецца на супольную малітву. Месцам правядзення з'ездаў з'яўляюцца цэнтры дэканатаў, якія звычайна супадаюць з раённымі цэнтрамі вобласці. Дыяцэзіяльныя дні моладзі вандруюць з горада ў горад. Смаргонь, Іўе, Воранава, Ліда, Ваўкавыск, Сапоцкін, Гродна і іншыя населеныя пункты былі месцамі правядзення сустрэч. Сёлетняя сустрэча моладзі была выключнай. Па запрашэнню біскупа Кашкевіча у Ліду прыбылі больш за 1500 чалавек. Прысутнічала таксама моладзь з Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі і Пінскай дыяцэзіі. Касцёл заўсёды клапоціцца аб моладзі, а асабліва ў эпоху вялікага ўплыву сродкаў масавай інфармацыі. Ведаем, што тыя самыя мас-медыя і яны не толькі інфармуюць, але таксама і фармуюць. І цяпер пытанне, як яны фармуюць гэтага чалавека. І тут гэты малады чалавек, які не мае, можа, грунтоўных падмуркаў, духоўных падмуркаў, яму вельмі цяжка. Ён знаходзіцца як бы на нейкім скрыжаванні дарог. І ад таго, як ён будзе сфармаваны, вельмі важна. Мы бачым, размаўляючы з моладдзю, ён хоча быць сучасным чалавекам, не хоча адрознівацца ад іншых людзей. Аднак я бачу таксама вельмі часта, асабліва ў веруючай моладзі, як у такіх абставінах застацца веруючым чалавекам, як у такіх абставінах застацца верным свайму хрысціянскаму пакліканню, як у такіх абставінах быць сведкам Евангелія. У паўсюдным каталіцкім касцёле праводзяцца таксама і сусветныя дні моладзі, якія ўзніклі па ініцыятыве Яна Паўла II, які быў вядомы сваёй вялікай зацікаўленасцю да справаў маладых людзей. Мінулы сусветны дзень моладзі, які адбыўся ў 2011 годзе ў Мадрыдзе, быў прысвечаны тэме веры. І менавіта там святы айцец Бенедыкт XVI заклікаў моладзь, каб жыла абгрунтаванай моцнай верою, каб гэта вера была укаранёная ў Христе, і каб мы сваёй верою дзяліліся з іншым. Бо калі я даю камусьці нешта, вучу кагосьці чамусьці, калі я з'яўляюся сведкам чагосьці, я таксама абагачаюся, моя вера таксама становіцца большая. І таму такое пытанне ў сучаснай моладзі і касцёла таксама, якім шляхам гэта моладзь пойдзе. І таму перад касцёлам і перад усім нашым грамадствам сёння вельмі вялікае заданне і фармаваць моладзь на хрысціянскіх каштоўнасцях. Дэвізам і тэмай сустрэчы сталі словы з паслання да філіпянаў «Радуйцеся заўсёды ў Пану». Акрамя гэтага, арганізатары свята імкнуліся нагадаць моладзі пра 5 умоваў добрай споведзі. Моладзь падзялілася на 5 груп, кожная з якіх павінна была паразважаць пра адну з умоваў споведзі. Святары і сёстры законныя
дапамагалі маладым вернікам нанава адкрыць і зразумець сэнс рахунку сумлення, жалю за грахі, моцнага пастанаўлення выправіцца, нагадвалі пра важнасць шчырай споведзі, калі Езус дарыць нам ласку сваёй міласэрнасці. Пасля працы ў групах удзельнікі свята сустрэліся разам, каб падзяліцца плёнамі сваіх разважанняў. Я працую з моладдю, скажу, што сучасная каталіцкая моладзь мяне як святара мабілізуе да таго, каб кожны дзень мне адказваць на сваё святарства так і таксама, каб быць 24 гадзіны для іх. Інакш мы проста страцім касцёл, інакш мы страцім гэтую моладзь, якая зараз крычыць аб сваёй любові. Усе гэтыя татуіроўкі, пірсінгі, воласы, гэтыя групы моладзевыя. Гэта ж вынік таго, што ёсць брак гэтай любові ў сем'ях, яны яе шукаюць. Калі мы яе не дадзім, гэту любоў Езуса Хрыста, то мы проста страцім чалавечасць гэтай моладзі, а ўжо калі не будзе гэтай чалавечасці, нельга казаць аб рэлігійнасці. Моладзь ёсць патрабуючая, яна чакае супрацоўніцтва. Ад нас залежыць, ці мы выйдзем ёй насустрач. Сёння моладзь асабліва хоча ведаць таксама тыя праўды, лепей іх разумець. Бо мала ўжо выясняць моладзі, што гэта за праўду трэба гэта верыць. Таксама трэба казаць, што мы жывём гэтай веры, што вера з'яўляецца крыніцай нашай духоўнай сілы, адраджэння і той надзеі, яка нам так патрэбная. Сённяшняя моладзь хоча ведаць тыя праўды веры, якія Бог дае для кожнага чалавека. Моладзь працуе над чысцінёй свайго сэрца, каб магчы як найлепей атрымаць Божы дар. Сваім жыццём каталіцкая моладзь дае прыклад веры для кожнага з нас. Мы ж вучымся ў школах, хто там яшчэ дзе-небудзь вучыцца ў каледжах, але абавязкова маем катэхезу моладзевую. Вельмі глыбокую катэхезу, якая нас духоўна ўзбагачае, падтрымлівае, нясе нам Христа. Молодежь этого жаждет, она этого хочет. Значит, следовательно, молодежь живет, и, можно так сказать, возрождается, так как, может, приходили сюда люди, даже те, которые здесь окружающие жили, может быть, задумались над чем-то. Так что я думаю, что мы идем в правильном направлении. Яе хвалююць тыя пытанні, якія хвалююць кожнага маладога чалавека. Але калі гэта моладзь хоча ісці шляхам Христа, шляхам Бога, ёй патрэбна знайсці свайго Бога ў сваім маладым часе. Человек, наполненный духом, даже и в 80 лет этого возраста не чувствует. Бо человек молитвы – это человек жизни. И поэтому каждая оказия до этого, возможность, а сегодня есть прекрасная возможность, и столько молодых сердец будут соединяться в коммунии с Богом, но то что еще может быть таким, скажем, стартером нашей жизни, нашей веры и наших поступков? Галоўным пунктам сустрэчы была святая імша, якую узначаліў апостальскі нунцый у Беларусі Клаўдыя Гуджэроці. Нунцый – гэта прадстаўнік святога Айца. Арцыбіскуп Клаўдыё быў прызначаны 16 ліпеня 2011 года нунцыем у Беларусі. Нунцый – гэта пасланнік папы, які перадае словы і думкі святога Айца і аднае сваёй асобай партыкулярны касцёл з касцёлам паўсюдным. Каталіцкія СМІ ў Беларусі вельмі часта прыгадваюць, што нунцый сустракаецца з моладдзю. У Мінску, Віцебску, цяпер у Лідзе. Якая яна каталіцкая моладзь у Беларусі? Я належу да кангрэгацыі, якая займаецца менавіта моладдзю, таму я ўсё жыццё з моладдзю, у гэтым маё пакліканне. Паводле мяне, беларуская моладзь мае пэўную чысціню свайго сэрца і прастату ў сабе. Гэта тое, чаго не хапае маладым людзям у іншых частках свету. Тут яшчэ не сфарміраваўся меркантыльны погляд на жыццё, якім кіруюць фінансы і кар'ера. Таму сэрца гэтых маладых людзей значна хутчэй гатовае рэагаваць, бо яно не спіць. Гэта як кветка, якая адчыненая, а калі яна закрываецца, то няма ўжо магчымасці ўвайсці туды. І калі праблемы хлопца альбо дзяўчыны зводзяцца да таго, якую майку выбраць, бо ёсць 20 варыянтаў, тады ўжо ніхто не думае пра Бога. Калі мы гаворым о моладзі і прысутнасці моладзі ў касцеле, хочацца даведацца ад нунцыя, а што касцёл можа зрабіць, каб гэтай моладзі было больш. Касцёл павінен зрабіць вельмі шмат і перадусім не мець страху, не баяцца атрымаць цяжкіх радыкальных пытанняў ад моладзі і не баяцца, што моладзь часам адыходзіць ад касцёла. Лепшымі хрысціянамі былі тыя, хто правёў шмат часу па-за касцёлам, і мы мелі перакананне, што згубілі гэтых людзей.
Але на самой справе гэта не так, бо тое зерне, што было закладзена ў іх, яно працавала ўвесь час. Важнае пытанне – гэта праца са студэнцкай моладдзю з іх культурай. Тут трэба вельмі шмат працаваць, бо з боку моладзі бачна адкрытасць. Мы не можам дазволіць сабе згубіць гэты момант, каб потым праз 5 гадоў не наракаць, якая кепская ў нас моладзь. Таму лепш працаваць з тымі, хто ёсць, чым наракаць, што іх няшмат. Ваша эксцэленцыя, я пачуў ад аднаго маладога чалавека такі выраз. Гэта наш нунцый. Я вельмі рады, гэта маё пастырскае прагненне і патрэба. І калі так, то я вельмі цешуся як біскуп, як хрысціянін, як чалавек. Разам з моладзю на святой імшы быў старшыня райвыканкама Аляксандр Астроўскі, які падзякаваў касцёлу ў гродзенскай дыяцэзіі за тое, што гэтыя дні моладзі спрыяюць стварэнню добрай будучыні касцёла і нашай бацькаўшчыны. Лидская земля всегда будет рада встретить вас здесь, а также вас, дорогие гости, потому что сегодня Личино стала еще более молодой, более духовной, более радостной. Почему? Потому что здесь собрана самая лучшая молодежь, самая умная, самая красивая, самая верующая, самая творческая. Спасибо вам, что вы здесь. Нунцый са свайго боку заахвоціў усіх клапаціцца аб духоўным выхаванні маладога пакалення. Мы ганарымся, што маем магчымасць працаваць для будучыні вашай бацькаўшчыны, таму з Божай любоўю перадаём вам гэтую моладзь як падарунак. Прыміце яе і дайце магчымасць узрастаць, каб гэтыя маладыя людзі сталі годным будучым і ўнеслі свой уклад у гісторыю вашай краіны. Чарговым пунктам сустрэчы была прэзентацыя парафіі на тэму «Пан Езус нас вельмі любіць». Кожная парафія вызначылася арыгінальнасцю. Моладзь выявіла свае таленты ў спевах, танцах, тэатральных пастаноўках і мультымедыйных прэзентацыях. Калі моладзь у касцёле, калі моладзь з Богам, то гэта не проста смех, жарты, гэта не проста нейкая бязглуздзіца. Гэта заўсёды радасць, радасць у сэрцы ад таго, што нас любіць Бог. І любіць не проста захацеў палюбіў, захацеў разлюбіў, а любіць заўсёды, без перастанку. І ведаеце, мы напоўнены гэтаю радасцю і вельмі цешымся з гэтага, і вельмі рады. Сённяшняя моладзь, яна паўна духам, і гэтыя маладыя сердцы заўсёды хочуць быць разам. Уся моладзь пытаецца з'ехацца і заўсёды пабыць разам, каб адчуць гэты запал і напоўніцца на іншыя дні. Моладзь са Шушына вельмі кахае Бога, бо Бог есть адзіная любоў, сапраўдная. Мы сапраўды актыўная моладзь, якая сваімі учынкамі паказвае ўсяму сусвету, хто такі Гасподзь для нас. А мне неплохо, мне хорошо, не давит суматоха, я радость нашел. И нету дела до суетных вещей, меня любит Бог, ну а это вообще. У днях моладзі таксама удзельнічае семінарыйны музычны гуртавы. Удзельнікі гурта прызваны дапамагаць людзям у праслаўленні Бога, а таксама дзяліцца сваімі талентамі, якія ім даў Бог. Семінарыйны гурт быў заснаваны ў 1993 годзе, і за час свайго існавання гурт запісаў некалькі музычных альбомаў, якія моладзь з ахвотай слухае. Мы маем такую невялікую місію проста сведчыць пра Пана Бога сваім спевам, тэкстамі, сваёй музыкай. І я думаю, што гэта ў нас атрымоўваецца. Мы ведаем, што моладзь ёсць моладзь, і заўсёды ім хочацца бавіцца, танцаваць, прыгаць, скакаць. І таму самыя такія песні ім падабаюцца, пад якія можна танцаваць. У нас у семінары таксама
організуються такі різні, можна сказати, і виїзди, і такі акції з молоддю. Наприклад, споткання різного типу, наприклад, споткання оазове зустрічі, там, де ми розважаємо над Святим Писанням. Да? Так само, і гэта дні моладзі вельмі нам дапамагаюць, каб это вельмі такая добрая практика для нас. Бути завжди молодим духом, бути завжди відкритим на Слово Боже. Слово Боже, яке переміняє чоловіка, яке являється криницею кожної переміни, кожного відродження, як навчає Папа Бенедикт XVI. Бути укорененими вірою у Ісуса Христа. Без Його ми не зможемо бути справжніми віруючими. І, напевно, цей дар віри, який ви отримали, дорога молодь, не заховуйте тільки у собі. Не будьте такими егоїстами, але поділіться з тими, які вірять, щоб їх віра була ще міцніша, і особливо з тими, які не вірять, щоб вони праз вас, бачачи вас, споткали Бога. І нехай на цьому шляху вам благословить всемогутній Бог. Мы постараліся донести до кожного з вас, якою з'являється сьогоднішня католицька молодь. Разом з вами ми можемо змінити гэты світ до лепшого. Безумовно, з Божою допомогою. Досилайте, коли ласка, нам листи на ті теми, які вас вельми цікавлять, і які оговорюються в нашій програмі.